Ператрусы у назіральнікаў за выбарамі ў 2020 годзе, пастаянны тэрор супраць беларускіх грамадзянаў, затрыманне таксама менеджераў, прадстаўнікоў, айцішнікаў і менавіта людзей, якія займалі важныя пасады ў прыбытковых кампаніях. Это тое, чым адзначыўся гэты тыдзень унутры Беларусі. На знешнім полі маем заявы на адстаўку ажно ад двух міністраў ураду ў Літоўскай рэспубліцы ў сувязі з тым, што санкцыі ўсё ж не змаглі запрацаваць з 8 снежня, амерыканскія санкцыі супраць беларускалію на тэрыторыі Літвы. Вось гэтым адзначыўся гэты тыдзень. Будзем падсумоўваць найважнейшыя тэмы. Гэта студыя ў суботу. З вамі Вітаўт Ціўчык і сёння ў выданні. Што адбываецца з вязнямі? Анонимное сведчанне працаўніка колонии. Но если уже ситуация патовая, то есть срочная операция, то, как правило, на скорой помощи под охраной везут в местную больницу. Эканамічны цуд у калгасным стылі. Саўмін забараніў вывозіць з Беларусі пшанічную муку. Ведаце, калі генералы і палкоўніку кіруюць эканомікай, тут не да эканамічных законаў. Беларуская культура жыве на чужыне. Прэм'ера забароненага спектакля ў Киеве. Это дико осознавать, что люди не могут делать то, что любят, не могут говорить то, что им хочется. Дзяржава скарачае пералік сацыяльна значных тавараў з дзяржрэгуляваннем коштаў, адпусціўшы ў вольнае рынкавае плаванне больш за палову пазіцыяў. Разам з тым з краіны забаранілі на заканадаўчым узроўні вывозіць пшанічную муку, прытым не толькі сваю, але і замежную. І тут узгадваецца гэты славуты мем, што мукі засталося на 3 дні. Ці сапраўды гэта так? І ўвогуле падрабязней пра асаблівасці ручнога кіравання эканомікай у матэрыяле Владзіміра Старыковіча. Хлеб бы выпекли белый, пахучий, мы б окрепли и сильными стали, мы б тюремные стены сломали. Хлеб усяму галава. Многія з нас памятаюць гэты лозунг са сценаў школьных сталовак. У краіне, дзе вобраз хлеба культавы, а кожны год пад асабістым кантролем аднаго чалавека праходзіць жэстачайшая бітва за ўраджай, не павінна, здаецца, быць ніякіх праблемаў з сыравінай для гэтага прадукту. Чаму ж тады бачым ужо другую за бягучы год забарону на вываз пшанічнай мукі з Беларусі? Эканаміст Пётр Мігурскі кажа, што сёлета збожжа сабралі прыкладна на 500 тысяч тоннаў менш, чымся летась. Нет у нас на сегодняшний день запаса зерна для того, чтобы в достаточном количестве обеспечить в первую очередь животноводство. И эта брешь, которая пробита в кормовом балансе белорусского животноводства, примерно 15%. Причина, естественно, в системе хозяйствования, которая опирается на командно-административную экономику. Я хочу в данном случае провести параллель с Украиной. Вот послушать российские и белорусские официальные источники информации. Там война, там разлад и так далее и тому подобное. На самом деле, что мы видим? Украина сегодня занимает первое место в Европе по производству зерна на душу населения. Беларусь – 3-е место снизу. Акрамя маніпуляцыяў з мукою, ужо другі раз за год ручное кіраванне дзяржавы дацягнулася да рысу, макароны, мясных субпрадуктаў, сасісак, жывой рыбы, свежых агуркоў і таматаў, агулам да 33 найменняў харчоў. З 15 снежня кошты на гэтыя пазіцыі будуць адпушчаныя. 50 відаў айчынных лекаў, што застаюцца ў спісе сацыяльна значных тавараў, пакуль не чапаюць. Белорусские влады кажут, что ручное кіраванне экономикой по сутности не досягает тых мэтаў, якія яны ставяць. Нагадаю, что гэта была мэта, перш за ўсё, барацьба з інфляцыяй. Інфляцыя больш за 10%. Таму нават калі там 55-60% тавараў спажывецкіх у кошыку для падліку інфляцыі, ўсё роўна гэта не памагае. Як не працавала там 10, 20, 30 гадоў. Ну, ведаеце, калі генералы і палкоўніку кіруюць эканомікай, тут не да эканамічных законаў. Тут просто до закона ОМОНа экономика, законы прынцыпова адрозніваюцца ад законаў рынкавай эканомікі. Ну, ведаеце, калі грошаў няма, альбо не будзе, тады трэба прыгатавацца да таго, што будзе горш. Паказальна, што бізнес яшчэ ў пачатку года папярэджваў урад. Маўляў, жорсткае рэгуляванне цэнаў можа прывесці да дэфіцыту шэрагу тавараў.
То бок вырабляць і прадаваць іх стане папросту нявыгадна. У выніку пасля прыняцця лютаўскай пастановы аб рэгуляванні цэнаў у Беларусі прыкметна падаражэлі сланечнікавы алей ды рыс, а кошт грэчкі рэгулюецца наогул асобным дакументам. Як адаб'юцца на гаманцы беларусаў сударгавыя рухі адміністрацыйна-планавай эканомікі ў суме з так званымі контрсанкцыямі рэжыму, а папросту забаронай шэрагу замежных харчоў, хутка пабачым. Уладзімір Старыковіч, Белсат. Спадар Анатоль Шалковіч, 65-гадовы інжынер, пасля 30 дзён арышту так і не выйшаў з Акрэсціна. Яму прысудзілі чарговыя 15 дзён зняволення ў гэтай катавальні. Нагадаю, што спадар Анатоль Шалковіч стаў вядомы дзякуючы відэа гэтага міліцэйскага, на якім ён гаворыць, што ён любіць спалучэнне белага і чырвонага, у прыватнасці любіць памідоры са смятанай. Ну і вось гэтыя ўсе злачынствы таксама заўважаюць нават за акіянам. Дзяржаўны дэпартамент ЗША ўвёў персанальныя санкцыі супраць начальнікаў ізалятара на Акрэсціна ў Менску у сувязі з іх удзелам у парушэннях правоў чалавека. Пра гэта гаворыцца ў заяве дзяржаўнага сакратара Злучаных Штатаў Энтані Блінкена. Дзярждэпартамент уводзіць санкцыі супраць наступных асобаў за іхную датычнасць да грубых парушэнняў правоў чалавека. Ігар Кенюх і Яўген Шапецька, кіраўнікі сумна вядомага ізалятару на Акрэсціна ў Менску, за іхную датычнасць да грубых парушэнняў правоў чалавека, а менавіта да катаванняў і жорсткага, бесчалавечнага і зневажальнага абыходжання і пакарання затрыманых пасля сфальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня 2020 года. Пра катаванне, збіццё і здзекі на Акрэсціна пасля леташніх выбараў і акцыяў пратэсту сведчылі сотні затрыманых. Бесчалавечнае абыходжанне, ініцыяванае адміністрацыяй установы ды высокім міліцэйскім кіраўніцтвам не спыняецца і цяпер. Нядаўнія вязні Акрэсціна распавядаюць, што для палітычных вязняў робяць проста невыносныя ўмовы ўтрымання, аказваюць фізічны і псіхалагічны ціск і сапраўды прымяняюць сапраўдныя катаванні. Застаемся пры тэме людзей увязненых з палітычных таксама прычынаў. Зняволенага палітыка Рыгора Кастусёва, якога абвінавачваюць у так званым замаху на Лукашэнку, лідара партыі БНФ, пацвердзілі дыягназ анкалогія. Асуджаны за нібыта гвалт над міліцыяй Гамяльчук Сергей Верашчагін страчвае за кратамі зрок. Былая журналістка БТ Ксенія Луцкіна у турме цярпіць праз пухліну мозгу. Асуджаны падлетак, непаўнагадовы Мікіта Залатароў, пакутуе ад эпілепсіі. Толькі вядомых нам імёнаў зняволеных, якія ў месцах пазбаўлення пакутуюць ад сур'ёзных захворванняў, як бачыце, гаспадарства таксама не менш за дзясятак. Але ці атрымліваюць яны кваліфікаваную дапамогу? Паспрабавалі даведацца ў матэрыяле. Та самая косметичка, с которой я потрапила ў турму. Тыя лекі, што я прымаю штодня. Можна сказаць, што Ірыне яшчэ пашанцавала. Ёй дазволілі ўзяць лекі, не білі, і ў камеры яна правяла 72 гадзіны. Але паводле стану здароўя ёй была патрэбная хіміятэрапія і ложкавы рэжым. І калі я, увайшоўшы ў гэтую камеру, паспрабавала сесці, адразу дзверы зноў адчыніліся, і вартаўнік мне паведаміў строгім голасам, што сядзець я не маю права, лажыцца я не маю права, мне можна толькі альбо стаяць, альбо хадзіць. Адразу пасля вызвалення жанчына трапіла ў больніцу і пачала хіміятэрапію. Малы тэрмін затрымання яе фактычна выратаваў. Да зняволеных з сур'ёзнымі захворваннямі няма лепшага стаўлення і магчымасці для лячэння абмежаваныя. Но если уже ситуация патовая, то есть срочная операция, то, как правило, на скорой помощи под охраной везут в местную больницу. Но это сложно, нужно организовать конвой, нужно организовать охрану, освободить отдельную палату, поэтому на это работники учреждения, где и так не хватает этих контролеров, вынуждены снимать со службы людей, отправлять на охрану. Это очень сложно, и поэтому это делается крайне редко. То есть когда уже на грани жизни и смерти. Цяпер у Беларусі каля 33 тысяч зняволеных. Колькі з іх маюць патрэбу ў сур'ёзным лекаванні, невядома. Тэма права на здароўе ва ўмовах зняволення раней не даследавалася. Няма ніякіх статыстычных дадзеных, і лічбы смяротнасці ў турмах таксама не раскрываюцца. Цяпер група беларускіх лекараў, якія выехалі з Беларусі, тэму даследуюць і аналізуюць. І задача максімум падрыхтаваць канцэпцыю рэформы.
До 2011 года зняволеных лячылі ў рэспубліканскім турэмным шпіталі пры папраўчай калоніі нумар 1. Шпіталь закрылі, лекары тады пісалі петыцыі і запэўнівалі, што без новай больніцы смяротнасць сярод зняволеных узрасце на траціну. Новую больніцу ў Калядзічах будуюць ужо 10 гадоў. Гэтым летам Лукашенко зноў перанёс тэрмін здачы. Значна павялічылася колькасць людзей, якія паміраюць у месцах зняволення. І мы, калі яшчэ працавалі ў Беларусі, ад установы «Таймак» нашай праваабарончай, рабілі запыт такі і ў дэпартамент выканання пакарання, ў Міністэрства ўнутраных спраў, у Міністэрства аховы здароўя рабілі запыты, каб далі нам лічбы колькасці памерлых у месцах пазбаўлення волі. Адусюль, што дзіўна, з Міністэрства аховы здароўя мы атрымалі адказы, што гэта службовая інфармацыя, якая не падлягае распаўсюджванню. Частыя праблемы са здароўем сярод зняволеных датычаць стаматалогіі, цяпер дадаўся каронавірус, неразвязаная праблема з сухотамі. І гэта не ўсё. Гэта прастудныя захворванні, захворванні органаў дыхання, вельмі часта. Прынамсі, амаль тое ж самае, што і на волі. Гэта захворванні сардэчна-сасудзістай сістэмы. Вельмі шмат патрэбы ў псіхіятрычнай, псіхалагічнай дапамогі. Гэта сфера наогул вельмі слаба ёсць адлюстравана ў месцах пазбаўлення волі, бо калі ёсць адзін спецыяліст, там псіхіятр, то зразумела, а гэта псіхіятрыя, псіхалогія, это індывідуальны падыход. Неаказанне медычнай дапамогі супярэчыць беларускай канстытуцыі, якая гарантуе права на ахову здароўя для ўсіх. І для зняволеных няма ніякіх выключэнняў. Алена Дубовік, Белсат. На 75-м годзе жыцця не стала кіраўніка нацыянальнага акадэмічнага аркестру Беларусі, народнага артыста Михаіла Фінберга. Пра гэта калектыву паведамілі о 6 раніцы. Апошнія дні Михаіл Фінберг заставаўся ў шпіталі. Михаіл Фінберг нарадзіўся 21 лютага 1947 года ў Мазыры. Яшчэ ў маладосці ён надумаў стаць музыкам і пайсці ў музычную вучэльню, але 5 спробаў паступлення сталіся няўдалымі. Таму музычны шлях, будучы дырыжор, пачаў у вайсковым аркестры ў Курску, затым нарэшце паступіў у музычную вучэльню, а пасля і ў кансерваторыю. З 1987 года Фінберг быў мастацкім кіраўніком і галоўным дырыжорам дзяржаўнага аркестру сімфанічнай і эстраднай музыкі. У 2005-м аркестр стаў нацыянальным, а ў 2010 годзе акадэмічным. Калектыў выступаў на галоўных дзяржаўных імпрэзах, быў частым госцем на тэлебачанні. Михаіл Фінберг адкрыта падтрымліваў Александра Лукашэнку, на працягу 2 скліканняў прызначаўся ў Савет Рэспублікі нацыянальнага сходу, уваходзіў у Савет культуры пры Савеце міністраў. Тым часам у Вільні у рэлакаваным з Беларусі стартап-хабе Імагуру стартаваў хакатон шчаслівай нацыі. Хакатон – гэта тэрмін, які азначае такі форум распрацоўшчыкаў IT. На працягу 48 гадзінаў 11 камандаў з розных частак свету павінны былі прэзентаваць свае праекты. Праекты ўдзельнікаў закранаюць адукацыйную ды сацыяльную тэматыку. Напрыклад, прыватная школа Стэмбридж прадставіла платформу для краўдфандынгу дзіцячых і падлеткавых стартапаў у розных сферах. Наш проект призван помочь детям, подросткам реализовывать свои мечты, создавать свои проекты, создавать свои продукты, кооперироваться, находить сообщников в этом непростом деле. И помочь им научиться, как это делать, как строить свой бизнес, как зарабатывать первые деньги. Ёсць таксама праекты, накіраваныя на абарону помнікаў архітэктуры, ідэі аб'яднаць экскурсаводаў і гідаў, якія апынуліся ў вымушанай эміграцыі. 8 ментараў накіроўваюць і падтрымліваюць удзельнікаў на працягу ўсяго хакатону. Мэта мерапрыемства, як заявілі арганізатары, знайсці новыя ініцыятывы і праекты, накіраваныя на паляпшэнне ўзроўню жыцця беларусаў, незалежна ад таго, дзе яны знаходзяцца. І ў працяг пра актыўнае жыццё беларусаў, якія вымушана апынуліся за мяжою, у Кіеве адбылася прэм'ера забароненай у Беларусі п'есы паводле раману Александра Філіпенкі «Былы сын». Прэм'еру зладзіў беларускі сучасны мастацкі тэатр у выгнанні. Амаль год таму тэатру забаранілі выступаць на радзіме. Сам раман «Былы сын» таксама аказаўся прароцкім. Ён быў напісаны яшчэ ў 2014 годзе, але такое ўражанне, што падзеі ў ім адбываюцца акурат сёння. Наша мова мне просто
просто нравится. Я хочу чем-то отличаться от других. Я не хочу говорить на языке людей, которых сюда однажды представили в качестве надзирателей. Падзею спектакля разгортваюцца ў Беларусі 90-х. Галоўны герой, падлетак Францыск, намагаецца стаць беларусам і спрабуе вучыць родную мову. Аднак здараецца няшчасце. Падчас канцэрту на Немізе пачалася залева. Людзі спрабавалі схавацца ў метро, і хлопец трапляе ў цісканіну. Несколько тысяч человек бегут прямо на меня. Справа, слева, с севера, с юга. Как все перелетные птицы мира в одну только точку. Туда, где было ближайшее укрытие от дождя. Метро! 9 год юнак у коме, а калі прачынаецца, разумее, што ў Беларусі нічога не змянілася. Некія пытанні абвастрыліся, асабліва палітычныя пытанні і вось пытанне, як жыць у гэтай сітуацыі, як жыць чалавеку, у якога ён прапусціў, ён не жыў тут, ён як быццам бы пачынае ўсё зноўку. І як у гэтых умовах жыць. Спектакль паводле раману Александра Філіпенкі «Былы сын» беларускі сучасны мастацкі тэатр вымушаны ставіць у выгнанні ва ўкраіне. Летась тэатр актыўна падтрымліваў мірныя пратэсты, а ў снежні на радзіме яму забаранілі выступаць. Ну что, сука, с первого раза не понял, да? Рассказ о бывших, о тех, что заставляет людей уехать из страны, как выдавливают из страны, почему это происходит и почему белорусы борются за свою свободу. Вот об этом роман Саши Филипенко. Гэта ўжо другі выхад пастаноўкі на кіеўскай сцэне. Частку роляў граюць акторы, якія самі трапілі пад пераслед у Беларусі. Я оказался в Украине по причине того, что был вынужден бежать из Республики Беларусь. В Беларуси я учился в городе Минске в Белорусской государственной академии искусств на специальности актера и был вынужден взять академический отпуск. Украінскія акторы, якія граюць беларусаў, шакаваныя сутыкненнем з беларускай рэчаіснасцю. Я выхожу. Я выхожу. Я выхожу. Я выхожу. Я выхожу. Я не углубляюсь прямо в то, что происходит, но это дико. Это дико осознавать, что люди не могут делать то, что любят, не могут говорить то, что им хочется. Зараз тэатр запрашае да супрацы ўсіх актораў і творчых асобаў, што змушаныя былі пакінуць Беларусь. Антон Каменскі, Белсат. Спадарства, ўжо зараз са мной у студыі з'явіўся Михаил Кірылюк, адказны за пытанні юстыцыі ў Народным антыкрызісным управленні. Вітаю вас. Вітаю. Спадар Михаил, тое, што найперш хацелася б абмеркаваць, гэта страшныя навіны з нашай Беларусі, якія прыходзяць. Праваабаронцы гавораць пра масавае затрыманне ў назіральнікаў за выбарамі ў 2020 годзе, незалежных назіральнікаў, якія акурат фіксавалі рознага кшталту фальсіфікацыі. Таксама увесь час хваляцца Губазік, нават не скрывае, як яны людзей прымушаюць казаць страшныя рэчы, альбо здзекуюцца таксама з людзей, затрымоўваюць іх, пры тым, што гэта часта людзі абсалютна ўсіх слаёў грамадства, як, напрыклад, на гэтым тыдні прэс-сакратар А1, таксама аўстрыйская кампанія, якая працуе ў Беларусі, і вось да яго прыйшлі і прымушаюць нейкія прыватныя таксама рэчы распавядаць прыватнага жыцця. Нічога не змяняецца і працягваецца гэты тэрор супраць беларусаў. Дарэчы, пра А1 тут паказальна для мяне тое, што А1 заўсёды імкнулася супрацоўнічаць. Так, Аўстрыя — это адна з тых краін, у якіх найбольш такая хісткая пазіцыя па Беларусі. І А1 заўсёды жадала дыстантавацца ад палітыкі і рабіць бізнес. Зараз мы бачым, што для мяне, як правніка, ў гэтым відэа асабліва цікава, то, што гэтаму хлопцу мяняюць перадачу нейкай інфармацыі ад А1 да тэрарыста Матолька, тэрарыста у косках. Але любому праўніку зразумела, што такую інфармацыю, перадачу інфармацыі А1 службовай, Губазік мог атрымаць толькі ад самой кампаніі А1. І гэта значыць, што частка віны за тое, што
іх супрацоўнік знаходзіцца зараз у такім стане, гэта таксама частка палітыкі А1. Я магу нагадаць, што калісьці мы падавалі ў суд на А1 за тое, што яны выключалі інтэрнэт падчас жнівеньскіх пратэстаў. І што зрабіў А1? А1 патрабаваў, каб было закрытае паседжанне, і суд адмовіў ва ўсіх патрабаваннях, зрабіў тады яшчэ, калі закрытых паседжанняў не было, зрабілі закрытае паседжанне. Ну, вось і мы бачым вынікі гэтай палітыкі. Таму гэта, напэўна, сігнал да тых, што адсідзецца з боку не ўдасца ні для каго. Ні калі ты, на жаль, працуеш у А1, ні дзесьці яшчэ. Сапраўды, узгадалі вы блакаванне інтэрнэту, і гэта праўда. А1 падчас маршаў пратэсту не толькі ў жніўні, аж працягваючы да лістапада, калі яшчэ выходзілі масавыя маршы у сталіцы, у Менску, яны ўвесь час блакавалі інтэрнэт, праўда, смс-кі рассылалі, што яны выбачаюцца перад абанентамі, і казалі, што гэта вось на запад кампетэнтных беларускіх органаў. Што, праўда, публічна яны ніколі гэтыя дакументы не паказвалі, і ніхто з кампаніі, бадай, хіба і не спрабаваў гэта аспрэчыць, а ўвогуле на якой падставе вы ўмешваецеся у якасць злучэння для нашых кліентаў. Ну, а зараз пасол Аўстрыі выказвае сваю глыбокую заклапочанасць. Я не думаю, што таму, хто зараз за кратамі, гэта як-небудзь дапамагае. Таксама, сапраўды, вы кажаце, што без дапамогі з кампаніі, без дапамогі кагосьці з кампаніі немагчыма было б затрымаць таго чалавека. Ну, такое досыць, я б сказаў, такі моцнае абвінавачванне, але ў самой кампаніі адхрышчваюцца і кажуць, што нічога падобнага не было, і мы вельмі сочым унутры, каб ніхто там не зліваў інфармацыю пра нашых абанентаў, і проста кажуць, што немагчыма тое, што гаворыць Губазік. Ну, гэта ж прэс-секретар. Откуда у Губазіка інфармацыя, што прэс-секретар нешта адпраўляе матольку? Логі ёсць толькі ў саміх А1. Гэта вельмі простая шарада. Тут не трэба быць Натам Пінкертонам. Ну, я думаю, што калі сітуацыя зменіцца, мы даведаемся праўды. Таксама на гэтым тыдні зноў працягваюцца затрыманні, як я ўзгадаў, працаўнікоў кампаніяў, якія акурат вельмі прыбытковыя і, здавалася б, меліся быць самадастатковыя і без сувязяў з рэжымам, маглі б сабе дазволіць такую пэўную годнасць. Мы ведаем, што затрымалі чалавека, прадстаўніка кампаніі Hyundai у Беларусі, таксама затрымалі айцішніка з EPAM Systems, і зноў-такі заходнія кампаніі, якія працягваюць працу ў Беларусі, цяпер падвяргаюцца такой атацыі на сваіх супрацоўнікаў, і не бачна, каб усе гэтыя кампаніі з вялікімі капіталамі маглі іх абараніць. Вядома, яны не могуць іх абараніць. І вядома, што яны могуць зрабіць, наняць адваката, які у гэтай сітуацыі будзе выконваць ролю такога звена для сувязі паміж вязнем і яго раднымі. Аўстрыя таксама спрабуе заступіцца за прэс-сакратара А1. МЗС, у прыватнасці, зноў-такі, сапраўды ўжыла гэтых словаў глыбокая занепакоенасць, што яны глыбока занепакоены гэтым затрыманнем, кажуць, што это ўсё недапушчальна. Па-суседску з Аўстрыяй Нямецчына новы канцлер Олаф Шольц у такіх вострых словах гаворыць пра Лукашэнку, уступіўшы на пасаду, кажа, што ён дыктатар, інакш яго нельга назваць. Гэта цытата. Лукашэнка не мае легітымнасці з боку уласнага насельніцтва і спрабаваў праз уцекачоў аказаць ціск адпаведна на еўразвяз. Спадар Михаил, на вашу думку, ці штосьці зараз можа змяніцца ад таго, што новы канцлер прыйшоў і ў такіх катэгорыях разважаць? Ці гэта перакладзецца на нейкую юрыдычную плоскасць? Ну, мы ад самага пачатку заклікаем еўрапейцаў, і не толькі немцам, палякам, літоўцам, усіх, з кім мы вядзем размову, ірландцаў. Дарэчы, не так даўно была размова аб тым, каб пераводзіць палітычную занепакоенасць у юрыдычную плоскасць. Яшчэ да канцлера Германіі, наколькі я памятаю, вышэйшыя асобы Літвы і Польшчы называлі дзеянні Лукашэнка тэрарыстычнымі. Тое, што сказаў канцлер Германіі, гэта абсалютная праўда, таму што дагэтуль фармуліроўкі былі іншыя. Пісалі пра тое, што беларускія выбары былі not fair, несумленныя. Так, былі нейкія парушэнні, але зараз увесь свет убачыў, што у Лукашэнкі няма падтрымкі у народа Беларусі. І гэта
самая важная легітымнасць, якую можа атрымаць палітык. Бо калі цябе нават прызнае ўвесь свет, але цябе не прызнае твой асабісты народ, ну чаго гэта варта? Нічога. Таму ён такі раз'юшаны, таму ён і робіць такія жорсткія рэпрэсіі, таму што ён не можа нічога з гэтым зрабіць. І зараз для гэтага якія могуць быць юрыдычныя наступствы? Любая скрыня ў развязу можа уключыць у свой спіс тэрарыстаў менавіта альбо Александра Лукашенко, альбо кагосьці з яго паплечнікаў. Там былі прапановы наконт гэтых атрадаў сілавікоў Губазік, Альфа і гэтак далей. Калі гэта прымае адна краіна, яна можа вывесці гэта на ўзровень еўразвязу, і тады ён пападзе, ці якіясьці асобы пападуць у спісак асоб еўразвязу. І гэта будзе значыць эканамічны калапс, бо большасць банкаўскіх дакументаў у свеце прысвечана блакаванню ўсіх аперацый з тэрарыстамі. Калі хтосьці калісьці адкрываў там самае простае таварыства з абмежаванай казнасцю, запаўняў анкеты на адкрыццё рахунка, любы праўнік ведае і бачу, што большасць гэтага усіх абмежаванняў прысвечана барацьбе з тэрарызмам. І гэта будзе вельмі моцны шаг. Вядома, яго вельмі цяжка зрабіць, таму што дэ-факта у Лукашенка зараз эфектыўна кантралюе Беларусь. І Еўропа не жадае бачыць гуманітарную катастрофу на сваіх межах, так? Калі ў нас будзе сапраўды жорсткі эканамічны калапс. Вось гэта праблема. Праблема, ці абмяркоўвалася гэта праблема напярэдадні, калі Святлана Ціханаўская, будучы ў Варшаве, акурат завітала ў офіс Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Наколькі ўвогуле разглядаюцца як рэалістычныя такога кшталту пастулаты, як непрызнанне не толькі Лукашэнкі, але і ўсяго ўраду ягонага нелегітымным, а таксама прызнанне рэжыму тэрарыстычным? Мы разглядалі ўсе магчымыя прававыя сродкі ўздзеяння. То бок, і мы бачым, што для гэтага ёсць юрыдычны бэкграунд, для гэтага ёсць фактычныя доказы. Напрыклад, калі кажуць сітуацыя з мігрантамі, што гэта значыць сітуацыя з мігрантамі? Ну гэта, па-першае, ёсць human traffic, так? Гандаль людзьмі. Калі людзьмі гандлююць, прывозяць кудысьці не дзеля таго, каб распрадаць іх там на органы или дзеля сексуальнай эксплуатацыі, а проста для таго, каб іх паставіць у умову, дзе яны вымушаны атакаваць чужую мяжу. Гэта таксама падпадае пад human trafficking, і гэта падпадае пад тэрарызм, бо ёсць палітычная мэта, ёсць ахвяры, якія з польскіх стражаў гранічных, і гэта, па суці, была атака на польскіх прадстаўнікоў улады з мэтай правакацыі палітычнай напружанасці ў Польшы. Таму фармальна усе вынікі выкананы. Да, не загінула там якісь там вялікі колькасць людзей, там 100 ці 200, але падставы для гэтага ёсць. І далей гэта пытанне палітычнай волі. Ці захоча Захад выкарыстаць гэты інструмент? З палітычнай воляй сапраўды, напэўна, няма праблемаў у міністраў літоўскага ўраду, у прыватнасці у Габрыэляса Ландсбергіса, міністра замежных справаў, таксама ў міністра транспарту Марыюса Скводіса, якія, пабачыўшы, што не змаглі зрабіць так, каб амерыканскія санкцыі дзейнічалі супраць беларускай на тэрыторыі Літвы. Літоўскія чыгункі ўсё роўна працягваюць пакуль што транзіт тавараў, паклалі заявы на адстаўку. Але зноў, вось тут напрыканцы хацеў задаць гэтае пытанне. Як быццам бы сапраўды барацьба ідзе нейкіх цывілізацыяў. Лукашенко абсалютна незаконна, незважаючы ні на што, тэрарызуе сваіх грамадзянаў, тэрарызуе таксама памежжа і суседнія краіны. А тут мы бачым, што літоўская чыгунка апраўдваецца, што ну вы што там, нам ужо аванс нейкі там выслалі, мы не маем права адмовіць кліентам з Беларусі на транзіт. Ну, вядома, усе мы людзі, і нават з-за таго, што ёсць еўрапейцы, у якіх больш цывільная, больш такая прыстойная цывілізацыя сапраўды, чым у нас зараз в Беларусі. Гэта не значыць, што яны анёлы. Для іх таксама важны грошы.
для іх таксама важны бізнес-адносіны. Трэба разумець, што гэта вялікія грошы і вельмі доўгія бізнес-адносіны. І ўжо гэта наша задача ціснуць, каб тлумачыць і дабівацца таго, што нам жыцці беларусаў ўсё ж такі важнее, чым іх грошы. Спадар Михаил, дзякую вам вялікі за гэтую размову. І вось напрыканцы толькі хацеў бы праанансаваць матэрыял, які яшчэ раз пацвярджае усе гэтыя практыкі, якія падобныя да тэрарызму. Станіслаў Жарын, прадстаўнік польскіх спецслужбаў, у адмысловым каментары Белсату уласна расказаў пра тое, што польскія спецслужбы атрымалі сведчанне ад авіядыспетчара, які быў акурат у вежы Менскага аэрапорту, калі саджалі самалёт Ryanair з Романам Пратасевічам. Давайте разом послухаем гэты эксклюзіўны каментар. W ramach toczonego śledztwa. У межах комплекснага следства ў Польшчы агенцтва ўнутранай бяспекі ды пракуратуры вывучалі гэтае здарэнне з траўня, калі самалёт з Романам Пратасевічам прызямліўся ў аэрапорце Менску. Дзякуючы працы спецыяльных службаў і пракуратуры ўдалося знайсці відавочцу тых падзеяў, які даў паказанні. Ён асабіста пераказаў, што адбывалася. Нам удалося рэканструяваць падзеі 23 траўня. Гэта дапамагло з высокай ступенню верагоднасці зразумець, як працавала вежа кантролю за палётамі ў Менскім аэрапорце. Цяпер можам сцвярджаць, што вызначальны момант пасадкі самалёта праходзіў пад наглядам і кантролем афіцэра беларускага КДБ. Гэта ён з'явіўся ў дыспетчарскай вежы і праз тэлефонную сувязь перадаваў некаму, што адбываецца не толькі з самалётам, але таксама і ў аэрапорце. Адпаведна атрымліваў інструкцыі ды перадаваў канкрэтныя рашэнні дыспетчару, які быў на сувязі з пілотам. Всё паказвае, што мы мелі справу з аперацыяй КДБ, зарганізаванай выключна з мэтаю пасадзіць самалёт у Менску, каб арыштаваць Романа Пратасевіча. Спецслужбы змусілі той самалёт да пасадкі, тэрарызуючы пілота. Цяпер паўстае пытанне, што рабіць далей, бо без супрацы з беларускім бокам мы не здолеем выявіць канкрэтных асобаў, адказных за аперацыю. Але пакуль не ўяўляем сабе, каб у беларускага боку з'явілася добрая воля на гэта. Ці звярталіся ўжо з такім запытам, распавесці не магу, бо следства мае міжнародны характар. Яно праводзіцца як у Польшчы, гэтак і ў Літве. А ўжо зараз з намі на сувязі Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай. Франак, добрый вечар. Добрый вечар. Памятаю, акурат у сераду распытваў ужо пра уласна гэтую сітуацыю з расследаваннем пасадкі і выкрадання самалёту Ryanair, каб арыштаваць Романа Пратасевіча. І як чулі вось толькі што таксама сведчанне прадстаўніка польскіх спецслужбаў гучаць зноў моцныя словы аб тым, што самалёт сцягнулі, каб арыштаваць Романа Пратасевіча, і досыць не так часта можна пачуць ад заходніх чыноўнікаў такія рэзкія выказванні. Бо звычайна гэта ўсё ж такі больш неяк завуалявана, агульна, пра імавернасць гавораць. Ці за гэтыя дні нешта змянілася? Ці гэта выклікала нейкі землятрус у вось менавіта расследаванні гэтага інцыдэнту? Я думаю, што тыя сведчанні, якія з'явіліся, яны нікога не здзівілі. Было відавочна, што Лукашенко стаіць за гэтай спецаперацыяй. Было відавочна, што за Романам сачылі яшчэ да фінскага аэрапорту. І тое, што адбылося потым у Менску, это ўсё было падрыхтавана. Ну, па нашай інфармацыі губопікам, але, магчыма, іншыя спецслужбы былі таксама нейкім чынам задзейнічаныя. Зараз ёсць візуальныя і аўдыёдоказы. Гэтыя доказы павінны быць далучаныя да справы, да расследавання ў ІКАО. І мы спадзяемся, што гэтая справа, гэтае расследаванне будзе перададзена ў міжнародны суд ААН. І Польшча, як пацярпелая краіна, могуць гэта зрабіць. Літаральна 2 дні назад пра гэта гаварылі і з прэзідэнтам Анджэем Дудам. Тыдзень таму назад у Стакгольме гаварылі пра гэта з міністрам замежных справаў РАУ. Беларусь, лукашэнкаўскі рэжым парушыў адразу некалькі міжнародных канвенцыяў, і да адказнасці могуць быць прыцягнутыя не толькі непасрэдна тыя, хто каля дыспетчара шапталі яму на вуха, але і тыя ў адміністрацыі прэзідэнта, якія давалі загад на гэтую спецаперацыю. Згадалі вы сустрэчу Святланы Ціханаўскай з Анджэем Дудам, і Анджэй Дуда, прэзідэнт Польшчы, увогуле зладзіў такі вельмі вялікі прыём для прадстаўнікоў беларускай супольнасці. Былі там таксама досыць шмат людзей, якія былі вымушаныя пакінуць нашу краіну і цяпер знаходзяцца ў Польшчы. Хацеў таксама запытаць пра тое, як праходзілі перамовы з польскім прэзідэнтам, наколькі ўвогуле, ну, уласна, пра што ўвогуле гаварылася на іх, пра што можна таксама публічна распавесці? Ну, сапраўды, гэта беспрэцэдэнтна, каб прэзідэнт Польшчы столькі часу выдзеліў Беларусі. Святлана Ціханаўская прыбыла з раніцы, яе
сустракалі як кіраўніка дзяржавы з прэзідэнцкім картэжам. Потым яна накіравалася у дзяржаўную рэзідэнцыю Анджэя Дуды, дзе правяла з ім гадзіну размовы падчас абеду, а потым яшчэ асобную сустрэчу сам-насам у кабінеце. Яны абмяркоўвалі пытанне беларускіх уцекачоў. Толькі за апошні год каля 180 тысячаў людзей перабраліся ў Польшчу. Гаварылі пра тое, каб Польшча паспрыяла тым, хто уцякае зараз, не толькі фізічным асобам, але прыватным бізнесам, якія, напрыклад, не могуць адкрываць рахункі ў польскіх банках. Гаварылі таксама пра неабходнасць рашучай санкцыйнай палітыкі. Мы бачым, што прабуксоўваюць санкцыі, пра неабходнасць дапамогі незалежным медыям, Белсату, Еўрарадыё, Радыёрацыя гучалі, а таксама дзве буйныя арганізацыі, Беларускі дом і Цэнтр беларускай салідарнасці. Анджэй Дуда надзвычай паінфармаваны, гаварылі пра беларускую ідэнтычнасць і пра адраджэнне беларускай культуры, якое спрыяе беларускай дзяржаўнасці. Ну і думалі пра тое, якім чынам можна нашыя народы Беларусі і Польшчы ў гэты складаны час наблізіць. Ну і пасля гэтай гадзіннай размовы Анджэй Дуда сказаў, што прапанаваў, запрасіў Святлану Ціханаўскую прайсці з ім разам у студыю, дзе адбывалася ўрачыстае адкрыццё саміту за дэмакратыю. І ён прапанаваў, каб Святлана Ціханаўская з таблічкай «Беларусь» села побач і паўдзельнічала ў гэтым афіцыйным адкрыцці пад кіраўніцтвам прэзідэнта ЗША Джо Байдена. Згадалі вы пра важнасць беларускай культуры, і сапраўды на прыёме ў прэзідэнта Польшчы быў таксама вольны хор, гучала пагоня Максіма Богдановича, таксама гучала магутны Божа. Ну гэта дарагога сапраўды варта, каб вось бачыце, нават у палацы прэзідэнта суседняй краіны гучаць беларускія гімны. Наконт вось гэтага саміту за дэмакратыю, які акурат вось у другой палове тыдня праходзіў, і Святлана Ціханаўская брала ім удзел. Я толькі нагадаю нашим тэлегледачам, што саміт за дэмакратыю гэта вось такі сход сёлета ў онлайн-рэжыме кіраўнікоў дэмакратычных краінаў па ўсім свеце. І Святлана Ціханаўская таксама выступіла там на запрашэнне прэзідэнта ЗША Джо Байдена. Ну і ў сваёй прамове яна так досыць, я б сказаў, зноў, як і ў Еўрапарламенце, па сутнасці, можна сказаць, наехала на захад. Кажа, што яна вельмі раззлаваная тым, што вось усё так марудна робіцца ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі. Ну, я б не сказаў, што наехала. Яна патлумачыла, чаму нельга спрабаваць замірыць, уціхамірыць рэжым. Чаму такія дыктатары не могуць быць перавыхаваныя. Таму што многіх за мяжой мы бачым, там з Макеем сустракаецца міністр Венгрыі, мы бачым, многія замежнікі пачынаюць кідаць такое, магчыма, варта дамовіцца з Лукашэнкам, Ангела Меркель звоніць, каб вырашыць міграцыйны крызіс. Мэта гэтай прамовы было паказаць, што не спрабуйце яго пераканаць. Вы дасце яму палец, ён адкусіць руку. Яна казала пра тое, што хоць і дыктатура можа выглядаць такой пышнай і моцнай, як дрэва з лістотай багатай, але пры гэтым яна мае вельмі тонкія і неглыбокія карані. І таму як яна квітнее цяпер, так яна хутка і завяне пры першым жа подзьмуху ветра. І таму гэтая прамова хутчэй была не тое, каб наехаць, а тое, каб патлумачыць, як трэба працаваць. Працаваць трэба рашуча, працаваць трэба голасна, зладжана. Трэба камбінаваць ціск і падтрымку. Трэба паказваць, што вам не ўсё адно. І пра тое, што вельмі часта зараз гавораць, пазбягаць рэал-політик, калі прагматычныя інтарэсы стаяць вышэй за каштоўнасці. І я спадзяюся, што эта прамова была пачутая, таму што пасля этой прамовы многія і прадстаўнікі дзяржавы, і кіраўнікі дзяржавы, і прадстаўнікі ЗША звярнуліся і сказалі, што наступны год гэта будзе той год, калі яны плануюць прысвяціць яго пашырэнню дэмакратыі ў свеце і паставіць Беларусь на парадак дня. Таксама з Дзярждэпартаменту напісалі, сказалі, што наступны год яны аб'явяць годам дзеяння, і яны б хацелі, каб Святлана Ціханаўская паўдзельнічала ў іх ініцыятывах і праектах.
Цікава чуць таксама пра падобныя водгукі з заходніх краінаў. І тым не менш, як і вы згадалі, санкцыі прабуксоўваюць. Маем цяпер вось сітуацыю ў Літоўскай рэспубліцы, што літоўская чыгунка працягвае транзіт прадукцыі Беларусь-Калію праз сваю тэрыторыю. Кажа, што Беларусь-Калій авансам заплаціў ім за гэты транзіт, і яны нічога не могуць зрабіць. І як пакуль, то санкцыі прывозяць, ну, па сутнасці, прывялі да заяваў на адстаўку ад 2 міністраў літоўскага ўраду. Ці ўвогуле бачна, каб гэтую сітуацыю неяк можна было вырашыць? Літоўскі ўрад сапраўды праявіў рашучасць, мэтанакіраванасць, прынцыповасць, у прыватнасці міністр Ландсбергіс, таму што ён казаў, што гэта недапушчальна, што Літва спрыяе гандлю прадукцыі Беларусь-Калія. Прадпрыемства, якое звальняе рабочых, удзельнічае ў рэпрэсіях, дапамагае рэжыму. І атрымліваецца, палітычная воля сутыкнулася з рэгуляваннем бізнесу ў развязе. Літва не можа ўвесці эканамічных санкцыяў, гэта можа зрабіць Брусэль. А тыя эканамічныя санкцыі, якія вёў Брусэль, дазваляюць літоўскай чыгунцы ці іншым кампаніям гэты калій праз сваю тэрыторыю правозіць. Падобная сітуацыя адбылася і з Ярай, якая працягвае купляць прадукцыю, гледзячы на санкцыі, будзе яшчэ некалькі месяцаў. Гэта не значыць, што санкцыі не працуюць і не спрацуюць. Проста гэтага аднамомантнага эфекту, на якім мы спадзяваліся, яго не атрымаецца. Яно будзе мець акумулятыўны эфект. Бліжэй да студзеня, лютага ён будзе больш адчувальны. Мы таксама ведаем, што пад санкцыі трапіла беларуская калійная кампанія. Это тая кампанія, ад якой і ўсе здзелкі заключаюцца. Калі гэтая кампанія будзе санкцыянаваная і санкцыі ўступяць у сілу, тады ўжо ніякіх новых кантрактаў заключана не будзе. У любым разе, нашая мэта гэта ж не увесці санкцыі. Нашая мэта гэта санкцыі зняць, але гэта зняццё павінна быць толькі пасля таго, як будуць праведзеныя новыя сумленныя выбары. Да гэтага зняцце санкцыяў проста немагчыма. І мне здаецца, разуменне ёсць. Ёсць разуменне, што трэба працягваць ціск, але бракуе механізмаў. Таму сярод іншага абмяркоўвалі з еўрапейскімі чыноўнікамі і ў Польшчы, у тым ліку, неабходны механізм, які будзе кантраляваць, як розныя фірмы, лукашэнкаўскія памагатыя абыходзяць санкцыі, каб ім было гэта зрабіць нашмат складаней, чым цяпер. Сапраўды, вось гэты эфект ад санкцыяў, на жаль, адкладаецца ўвесь час і адкладаецца, а ведаем, што гэта ж зноў-такі звязана таксама і з людзьмі, якія знаходзяцца ў турмах. Гэта адна з прычынаў, чаму санкцыі ўвогуле гэтыя ёсць уведзеныя. Гэта страшэнная колькасць палітвязняў, страшэнная колькасць крымінальных справаў па палітычных прычынах уведзеных у Беларусі. Франак, на гэтым тыдні таксама мелі мноства ператрусаў, хваляцца губазік, па сутнасці, сваёй тэрарыстычнай дзейнасцю, як яны ўломліваюцца ў кватэры, як прымушаюць пісаць нешта там людзям, каб людзі, якіх яны затрымоўваюць, казалі на відэа розныя непрыемныя моманты. Увогуле, з чым вось звязана гэтая новая эскалацыя, на вашу думку, рэпрэсій у Беларусі? З адміністрацыі Лукашэнкі спусцілі план па рэпрэсіях. У нейкіх месцах гэта колькасць людзей, якіх трэба звольніць. У некаторых установах гэта вымяраецца працэнтамі супрацоўнікаў, у некаторых тысячы. Масава звальняюць з універсітэтаў, з БДУ, з акадэміі мастацтва, звальняюць з беларускай чыгункі, з дзяржаўных прадпрыемстваў. Яны нават ужо не ведаюць, да чаго прыдрацца. Яны шукаюць спісы тых, хто падпісваўся за кандыдатаў, тых, каго апазналі на вуліцы ў жніўні, верасні, кастрычніка 2020 года, і проста іх выклікаюць і просяць напісаць заяву аб сыходзе. У адваротным выпадку пішуць проста загад аб звальненні. Гэта падобным чынам адбываліся рэпрэсіі ў сталінскія часы, калі проста зверху спускалася задача столькі-то расстраляць, і расстрэльвалі тых, хто быў заўважны, тых, на каго наша сцярылі, данеслі. І на жаль, мы вярнуліся ў гэты 37-й год імкліва. Таксама помсцяць найбольш актыўным, помсцяць IT-сектару. Мы бачым, што і прадстаўнікоў Huawei, і прадстаўнікоў А1, і ПАМ пачынаюць зноў біць, дачэпліваюцца. Мы бачым, што жоўтыя злівы, прапагандысцкая памыйка, яны проста займаюцца такім псіхалагічным тэрорам і апраўдваюць тыя арышты, якія цяпер адбываюцца. Мы бачым, што Брэдзелевы, які запісаны быў на відэа, апублікаваны на прапагандысцкіх каналах, яму
не могуць выставіць нейкага ўцямнага абвінавачвання, акрамя таго, што ён акрамя ягонай арыентацыі. Гэта просто жахліва, это сярэднявечча, тое, куды нас цягне Лукашенко. Зрэшты, сітуацыя з Брэдзелевым за адзін і з гэтымі заявамі, выпадамі на Аўстрыю, на аўстрыйскае пасольства, я магу пабачыць у гэтым помсту за канферэнцыю, якая адбылася ў Вене. Апошнія дні лукашэнкаўская прапаганда моцна атакуе гэтую канферэнцыю канцлера Шаленберга. Я думаю, што Лукашэнку, рэжыму вельмі не спадабалася, што яна адбылася і адбылася з удзелам Святланы Ціханаўскай. Франак, дзякую вялікі за гэтую размову. Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай, быў маім гаспадарства госцем, і ў працяг тэмы таксама пра дзейнасць Святланы Ціханаўскай. На гэтым тыдні абмяркоўвалі, што выступала беларускі палітык на саміце за дэмакратыю сусветным. Давайце разам таксама яшчэ паглядзім фрагмент гэтага выступу. Дозвольте мне сказать, что я адчуваю. Дозвольте мне побыть попросто самой собою. Я злуюся. Тысячи моих суайчыннікаў застаюцца ў турме, таму што яны асмеліліся выступіць супраць дыктатара. Усё распачалося як пратэст супраць фальсіфікаваных выбараў, а ў выніку сталася доўгай барацьбой за годнасць і справядлівасць. Беларусы па горла сытыя 27 гадамі жыцця пры рэжыме. Яны заслужылі, каб іх паважалі, а іхныя галасы чулі. За гэта мы працягваем плаціць вялізную цану. З мінулага года былі затрыманыя 40 тысячаў чалавек. Многія зазналі бясконцыя допыты ў КДБ, катаванні да прыніжэння. І іхныя прызнанні, запісаныя пад прымусам, вы маглі бачыць нават на Ютюбе. Многія загінулі. Больш за 300 тысяч грамадзянаў краіны вымушаныя былі збегчы. І ўжо больш за 900 асобаў прызнаныя палітзняволенымі. Сярод іх і мой муж Сергей, які хутчэй за ўсё будзе асуджаны на 15 ці 20 гадоў турмы. Сёння я тут з-за яго. Я не магу мірыцца з тым, што мае дзеці не бачылі бацьку 18 месяцаў. Я Алена Бандарэнка, маці забітага рэжымам мастака Рамана Бандарэнкі. Некаторыя дзеці больш ніколі не ўбачаць свайго бацьку. Як Насця, дачка Александра Тарайкоўскага, застрэленага ўнутранымі войскамі ў час мірнага пратэсту супраць фальсіфікаваных выбараў. Я збітая з панталыку. Я не разумею, чым розніца паміж словамі «мы вельмі глыбока, моцна занепакоеныя» і «мы надзвычай, надта сур'ёзна занепакоеныя». Я дагэтуль не разумею, як групе галаварэзаў удаецца тэрарызаваць усю Еўропу з дапамогай захопу самалёта ці арганізацыі незаконнага ўвозу мігрантаў. Чаму гэтыя людзі дагэтуль не сутыкнуліся з якімі-кольвек сур'ёзнымі наступствамі за свае бесчалавечныя дзеянні? Мы не можам вярнуцца дадому, у нас забралі наш дом. І пакуль мы не вернем яго, мы не спынімся. Я недасведчаны палітык, але я і не наіўная. Я шчыра веру ў сілу міжнародных інстытутаў і дэмакратычнай супольнасці. І, магчыма, я веру ў іх больш, чым вы. Веру як маці, жонка і беларуска, якая пантана жадае, каб ейныя суайчыннікі да яе краіна былі вольныя. Дыктатараў нельга перавыхаваць. Я прапановую зрабіць наступны год годам супольных дзеянняў, калі дэмакраты і дадуць адпор злу і вернуць сабе ініцыятыву. Я ганаруся маімі суайчыннікамі беларусамі, і барацьба нашая працягваецца, нягледзячы на страх. Я адчуваю аптымізм, бо ў нас нарадзілася якасна новая, самаарганізаваная, рашучая ў сваіх дзеяннях грамадзянская супольнасць. І мы маем вялікае спадзяванне як на вашу дапамогу, гэтак і на вашу паслядоўнасць. Дзякую. І жыве Беларусь. А ўжо зараз з намі на сувязі Максім Беразінскі, кіраўнік праекту «Трыбуна.ком» у Беларусі і ва ўкраіне. Добрый вечар. Добрый вечар. Калі кажам пра спартовую тэму, вось на гэтым тыдні мелі акурат мы поспех. Беларусы мелі поспех, бо Ганна Сола перамагла ў Аўстрыі вось менавіта ў жаночым спрынце. Нагадаю, што гэта адзіная біятланістка, якая не падпісала пра ўладнае пісьмо. Ну і цікава, што нават узурпатар яе павіншаваў, нягледзячы на гэты факт. Па сутнасці нават такое было, можна сказаць, нават і прыніжэнне для яго, што ён быў вымушаны павіншаваць біятланістку. Честно говоря, не знаю, было ли это, как вы говорите, каким-то унижением для него. Я думаю, что успехов не так много спортивных в последнее время, поэтому любое достижение используется для того, чтобы, как всегда, быстренько оказаться рядом и продемонстрировать, это же вот мы на самом деле, как бы помогли спортсменке добиться этого результата. В общем, здесь достаточно все обычно и стандартно. Не вижу ничего... опять же, мы и вправду сами задавались вопросом, поздравить или нет, но все-таки поздравил. Наверное,
в этой ситуации, ну, мне кажется, что в любом случае будут пытаться делать таким образом, чтобы мы пытались побыстрее забыть, кто подписывал провладные листы, тех, кто не подписывал, потому что даже, например, сайт, на котором были перечислены все эти фамилии, он сейчас в данный момент недоступен вообще, в принципе. По какой-то причине его вообще или забыли заплатить за хостинг, или вообще удалили, ну, непонятно. В общем, за Анну остается только порадоваться, и это доказывает тот момент, что если ты спортсмен, который что-то стоишь, то твои успехи не зависят ни от подписей, ни от каких, ни от того, за кого ты голосовал, ты просто выходишь, выступаешь, показываешь результат. Згадалі вы, што сапраўды апошнім часам не шмат поспехаў, на жаль, у беларускім спорце. І пытанне такое, якое ўзнікае ў нашых гледачоў: а чаму? Што такога здарылася, што раптоўна абваліліся вось менавіта нейкія... Ці гэта абваліліся здольнасці ў нашых спартоўцаў, ці можа гэта дрэнныя ў нас трэнеры? Чаму так сталася, што беларусам, асабліва апошнім часам, ну, няма чым пахваліцца так ужо моцна на спартовай арэне? Но мы видим, как власть, ну, наверное, будем называть вещи своими именами, да, лукашизм разваливает все, что только можно, начиная от культуры и заканчивая спортом, не знаю, предприятиями, там, Белорусская железная дорога, увольняются специалисты, увольняются люди, и кого-то выгоняют, кто-то сам уходит. И очевидным образом это сказывается на потенциале всех сфер. И спорт здесь просто на первом месте в силу того, что здесь очень высокая конкуренция, и как только где-то минимальное ослабление идет, мы сразу же на следующий день, через неделю, через соревнования видим, что что-то пошло не так. Поэтому невозможно показывать результат в условиях, которые у нас сейчас есть в стране, когда каждый спортсмен, вот даже Анна Соло, так или иначе все равно на нее оказывается какое-то давление, она вынуждена оглядываться постоянно, что она говорит, что она думает, что она делает. Даже те спортсмены, которые подписали провластное письмо, к ним тоже всегда пристальное внимание. Невозможно в стране, в которой вот диктатура, в которой постоянный контроль, невозможно самовыражаться, в том числе в спорте. Невозможно, скажем, в спорте очень сильное значение имеет патриотизм, когда спортсмен выкладывается на 120, на 130%, когда у него за команду, за страну, там еще за что-то. И у нас сейчас это все ушло на второй план. Даже те, кто подписал письмо, не гордится этим. Как бы мало людей, которые выходят и рассказывают, почему они подписали это письмо. Потому что там, очевидно, есть нестыковки, очевидные вопросы, ставят их в тупик. И, конечно, все это сказывается и сказывалось на Олимпиаде, и сказывается на других соревнованиях. И будет сказываться дальше, на самом деле, тоже, потому что ничего не поменялось, страница не перевернута, не перелистнута. Как бы мы живем вот сейчас в двух измерениях, и спортсмены это тоже, конечно, чувствуют. Напярэдадні рэжым адзначаў 30-годдзе паўстання Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі, і тут бачылі мы там, як Віктор Лукашенко і іншыя там чыноўнікі ўручалі аднаму граматы. Но ўвогуле не зразумела, чаму учора, таму што камітэт паўстаў у сакавіку 91-го года. Ці у вас, можа, ёсць нейкія думкі, чаму не пратэрмінавалі гэту гадавіну? У чым прычына? Можа, у сакавіку баяліся гэтых спартоўцаў разам збіраць, альбо думалі пра тое, што каго паставіць, а каго не? Я думаю, что в марте просто было не до этого, с учетом того, что шла борьба за чемпионат мира по хоккею, с учетом того, что шла подготовка к Олимпиаде, и там было настолько все тонко и непонятно, что, в общем, как бы решили, наверное, ну, было просто не до того. Вот. Ну, это мои догадки, я не знаю инсайдов, почему так произошло, абсолютно не в курсе. В целом все мысли, все как бы действия, которые проводятся сейчас в самых разных сферах, это вот как раз попытка показать, что у нас все нормально, что мы вернулись к нормальной жизни, но на самом деле нормальность извращенная, потому что левой рукой мы проводим вот эти вот 30-летия НОКа и других каких-то другие мероприятия, а правой рукой задерживаются маркетологи иностранных компаний, да, задерживаются другие люди, репрессии продолжаются, и всем очевидно, что ничего не нормально, что ничего не изменилось по сравнению с тем, что было год назад, что узурпатор, да, он по-прежнему не в себе, что постоянно возникают какие-то новые
скажем, новые моменты, которые выводят его из себя еще больше, да, и, ну, мы, как бы, люди, которые голосовали в августе 2020 года как бы по зову своего сердца, они понимают, что, в общем, вернуться в то, как было до августа, уже не получится, и в любом случае нужны какие-то изменения. Без этого Беларусь не станет на те рельсы, ну, вообще, в принципе, на рельсы нормальной жизни. Ну, это просто невозможно. Ўсё гэта таксама ўплывае і на спорт. Вось узгадалі вы летнюю алімпіяду у Токіо і ведаем, што ну, не вельмі там таксама было шмат поспехаў у Беларусі. Стаім мы на парозе напярэдадні, як то кажуць, зімовай алімпіяды ў Пекіне. І ў якім стане мы падыходзім да гэтых спаборніцтваў? Честно говоря, ситуация плохая. И я думаю, что вот эта вот бравада по поводу того, что мы ждем медали во фристайле и в коньках, и там еще где-то, которую заявляют кто-то, министр спорта, кажется, это говорил. Мне кажется, что это очень оптимистично. У нас большие проблемы во фристайле со времени отстранения Козека. Мы явно откатились назад. И я не думаю, что за вот ближайшие месяцы ситуация каким-то образом коренным изменится, чтобы мы могли на что-то рассчитывать на этой Олимпиаде. Поэтому в других видах спорта все как бы туманно, еще более туманно, да. То есть надежды, понятно, что перед стартом есть у всех, но будем откровенны, скажем, в коньках у нас медалей не было очень много лет, со времен, наверное, Железовского. Да, наверное, Железовская. Ну, Катюга еще тоже выступала неплохо по Кубкам мира, но, опять же, это все было достаточно давно, и рассчитывать серьезно на медаль очень сложно. Да, биатлонисты сейчас неплохо выступают, но, опять же, не будем забывать, что сезон олимпийский, и, возможно, некоторые сборные готовятся именно с учетом того, что в этом году Олимпиада, и пик формы должен прийтись на эту часть сезона, а не вот сейчас на старте, когда, в общем-то, ничего сверхважного не разыгрывается. Поэтому здесь тоже еще большой вопрос, в каком состоянии мы подойдем к Олимпиаде, хотя, конечно, биатлонистам желаем удачи, а не Соло в частности. Вот, поэтому велика вероятность, что мы с этой Олимпиады вообще вернемся без медалей. Спадар Максим, дзякую вам вялікі за гэтую размову, за такую, па сутнасці, нават экспертызу спартовую ў гэты вечар. Максим Беразінскі, кіраўнік праекту «Трыбуна.ком» у Беларусі і ва ўкраіне. Спадарства, на сёння ў студыі ставім кропку. Для вас працаваў Вітаўт Сіўчык у студыі ў суботу. Беражыце сябе. Заўтра будзе таксама праграма «Тыдзень» з Сергеем Падсасонным, які вярнуўся з Іраку, з Курдыстану, аўтаноміі ў Іраку. Вельмі цікава будзе, сапраўды, таму што запісаная размова з кантрабандыстам, які перапраўляў людзей у Беларусь. Так што заставайцеся з Белсатам. Праграма «Тыдзень» заўтра ад 21:00. А наперадзе таксама вечаровы шпіль з Лесем Карніенкам. Я ж на сёння з вамі развітваюся. Бывайце здаровыя. Апішы шлях адсюль праз Беларусь у Еўропу. Спачатку кліенты прыходзяць з копіяй пашпарту, з адным фотаздымкам. Я раблю турыстычнае запрашэнне для іх з Беларусі. Праз 10-15 дзён паперы праходзяць. Тады працоўны працэс, каб зарэзерваваць пералёт, страхоўку, тэст на каронавірус, каардынуем злучэннем паміж беларускімі авіялініямі і Fly Dubai. Пасля ўсяго гэтага яны едуць у Дубай, а з Дубаю ў Беларусь. Найтруднейшы рок Белсату. Гэта быў самы складаны год для Белсату. Найскладанейшы за ўсе 14 гадоў існавання. Пачнем з таго, што мусілі фактычна цалкам змяніць спосаб нашага функцыянавання. Вельмі цяжка было пераладавацца на тыя варункі, якія цяпер маем. Але з іншага боку, гэта мела свае перавагі ды радасныя моманты. Момант радасці ў тым, што мы маем за што ўзнагароджваць. У нас было некалькі ўзнагародаў, і аказалася, што маем масу вельмі цікавых матэрыялаў, цудоўных матэрыялаў. Белсат запісаў гісторыю Беларусі ў час, калі яна творыцца. І калі я гэта пабачыла, гэта было неверагодна. W czasie tworzenia się. I to jest naprawdę było niesamowite, jak się to zobaczyło.
Сёлета гэтую ўзнагароду я б хацеў адрасаваць тым людзям, якіх няма тут, якія не могуць быць з намі. Яны самыя галоўныя, яны з намі, а мы ўсе дзеля такіх узнагародаў сёлета павінны працаваць, працаваць і працаваць. Нішто не можа нас спыніць. Можна мець пэўную радасць і цешыцца з гэтай узнагароды, але мы маем за такую смутную тэму гэты дыплом. І таму это як проста частка пэўнага працэсу. Я лічу, што это не толькі для мяне, але для маіх герояў вельмі важна. За выданне спецыяльнае, якое прысвечанае пратэстам у Расіі за свабоду Навальнаму. Гэта было 11 гадзінаў жывога эфіра. Першае выданне 4 і другое 7. Уключэнні ад Хабаровска, Владзівастока да Калінінграда і іншых гарадоў Расіі. Гэта для нас быў такі першы досвед такой аграмаднай проста працы, якую рабіла ўся каманда. Таму гэта ўзнагарода для ўсёй абсалютнай каманды.